Ён адразу нам патэлефанаваў і адразу сказаў: «Я поеду на вайну». Вельмі добры, вельмі актыўны, вельмі такі дзерзкі, вельмі шчыры, вельмі адкрыты чалавек, вось як ён сябе падае з першага погляду, такі ён і ёсць. Мы знайшлі адно аднога, знайшлі блізкага чалавека адно адным і амаль не разлучаліся. І калі ён ехаў у раён выконваць задачы, я ехала з ім. Лёша пасля кантузіі, калі хацеў паспрабаваць мірнае жыцця, ён прыехаў, і мы з ім працавалі вось на гэтых творах. Усё файна, усё добра, усё жывы, і жмых сядзіць. Ау-ау-ау! Скажы прывіт Тамары. У яго вельмі была вялікая галава. Нават выпісалі з роддома, так памыліліся трохі ў памерах, і прыбегла патранатная. І кажа: «Што ў Лёшкі з галавой?» Я кажу: «Ну, вроде галава як галава, ну трошки великаваты лоб такі». А яна кажа: «Боже, напісалі такі размер, як одно там гідрацефал, які, говорить, вялікі». У яго лоб такі вялікі быў заўсёды. Стрыгліся коротка. Яго любімая яда была суп малочны з макаронамі. От у любы час яму давай. Цяжка ён не даўся на родах, хоць ён і другі. Вельмі доўга яго ражала, я цэлы месяц ляжала ў лякарні перад гэтым. Ён быў маленькі, у яго былі вельмі такія вялікія вочы. І яны засталіся па сей дзень, гэтыя вочы. Быў ён неспакойны. Адрозненне ад старэйшага сына. Калі я прыйду з работы, Лёшы няма, уже прапала, значыць, я яго не ўлавіла. Трэба было мне першай прыйсці і пасадзіць яго вывучыць урокі, тады ўжо ён бег. Ён быў вельмі неспакойны хлопчык. Але вельмі такі вясёлы, такі цікавы, як мы казалі, гадкі, врэдны. Я не ведаю, мы неяк так прывыклі, мы ніколі не застаўлялі дзяцей тыя бацькі: «О, хадзіць у музыкалку, значыць, трэба, хадзіць у музыкалку». Так і старэйшы у нас пашоў у музыкальнае, сказаў: «Не, мне не падабаецца». Лёша таксама ў музыкальную школу хадзіў. Нават экзамены першыя здавала. Я нават не ведала, што ён хадзіў. І прынимала тыя экзамены, бо была заўчам школы. І я здзівілася, як ён прыйшоў на экзамены. Я говорю: «Хіба маё дзіця ходзіць у музыкальную школу?» Так, кажуць, ходзіць. Ён сыграў добра, але сказаў: «Не, это не маё». Ну, спорт любіў. Ну, такі быў. А на чым шустры. На баяне. Добры ранак. Нешта бачу, мне ўвечары не выходзіць з тобой пастасавацца, бо ёсць другія заняткі, трошку больш важлівейшыя. Але сёння пастараюся. Снедаю. Такой канкрэтнай мары, кім стаць, у яго не было. Яму ўсё было цікава. Ён любіў і айці, но ён сказаў: «Это не маё, бо трэба сядзець». А сядзець ён не мог. Яму вельмі падабалася гатаваць ежу. Пасля 7 класа ён загарэўся пайти ў кадэты. Ён пайшоў. І ўжо ў сярэдзіне верасня пазваніў мне: «Мама, забяры мяне адсюль». Я говорю: «Не, говорю, уже пайшоў, давай як-небудзь». У асноўным у нас маці занималася воспитанием. Не скажу, что ён да мяне больш, чым да маці. Я зарабляў грошы. Я іх абяспечваў усім. А маці, яны бліжэй, вот усё расказваў. Лёша з ёй, вот не то што, а як сябры былі. Ён дровы сёк там, ну ён ніколі не адказваўся. Ну як усе дзеці, вот зараблю, ты скажи, что, я зараблю и пойду гулять. А вы когда приехали на территорию Украины? Довольно давно, уже порядка около месяца. То есть в 20-х числах я выехал из Беларуси и здесь все время находился. А вы по какой причине выехали из Беларуси? Скажем так, по причине из соображений безопасности. Тады, як пачаліся пратэсты, от яго затрымалі першы раз, як стаялі і пляскалі ў далоні. А ўжо другі раз я толькі перад іх зрабіла дадому з'ездзіць. Кажу: «Я поеду, бо і муж быў, і тата там». Кажу: «Хоць есці, што зраблю ім там, то ўсё». А ён говорить: «Я уже нікуды не пойду, я буду тут у нас, у Сярабранцы, бо нешта тут слаба движуюць». Ну і от тады ў Сярабранцы быў сильны движ, як ён казаў. І вось тады, як вельмі моцна затрымлівалі ў Сярабранцы, то ён туды і папаў. Мною приняты
принято решение о проведении специальной военной операции. Я плакала так, вот хай муж скажет, что я просто рыдала. Я позвонила сусідці, і вона відкрила двері, і я кажу: Лена, війна, війна. Ну, Альоша на той час був у Грузії. І він одразу нам потелефонував і одразу сказав: я поїду на війну. І от він 28-го зранку був у Польщі, марта, так, соковика. Його попитали: коли ти хочеш? Він говорить: сьогодні. Ну, я не пішов одразу. 28 соковика він був уже в Україні. Я понял, я попробовал, но туда сейчас сунуться никак нельзя. С Лешей мы познакомились в Калиновского. Просто вместе отдыхали. Мне он жутко не понравился. Мы с ним поссорились, и мы не общались очень долго после этой ссоры. Мне он показался очень таким наглым. Такой каждой бочке затычка. Мне это очень не понравилось. И да, какое-то время мы с ним не общались. Коли ще були у Києві, то на сторонках інстаграму побачили, що в Польщі у бары «Карма» з'явився мурал Рыжага. І, собственно, гэта было першае месца, куды я пайшоў по прыезду. Гэта быў дзень выезда ў другі інтэрнацыянальны легіён. Раніца ён маў набываць квіткі до Жэшува, і з Жэшува мы ўжо малі выязджаць в Украіну. Але у апошняй хвіліне ён напісаў, што ён спазняецца, і каб мы набылі квіткі самі, бо ў яго нешта там не атрымліваецца. Мы набылі квіткі, ён прыехаў на вакзал у апошнюю хвілю. Так аказалася, што ў яго проста не было грошай, каб панабываць нам квіткі. Але паспеў, загрузіліся і паехалі. Гэта быў першы раз, калі я ўжывую пабачыў Рыжага. Вельмі добры, вельмі актыўны, вельмі такі дзерзкі. Хіба ўсё, што я аб ім падумаў. І маё стаўленне не змянілася. Вельмі шчыры, вельмі адкрыты чалавек, вось як ён сябе падае з першага погляду, такі ён і ёсць. Много где кто был. Вернулись во второй, тогда открытый уже интернациональный легион. Там, собственно, встретились еще раз. Я думаю, что его поменяла война. Я не думаю, что он был таким изначально, как был тогда во втором интернациональном. Вот. Но он стал каким-то прям противоположностью себя. Стал очень классным, открытым. Мы начали там общаться с определенной группой лиц. Создали такую свою компашку белорусскую. Начали друг друга узнавать, грубо говоря, по-новому. Мы пазнаёміліся праз маіх сяброў, праз сяброўку. А потым ён мне напісаў у інстаграм. Ён чуў пра мяне ад маёй сяброўкі, а потым проста сам напісаў, адказаў на гісторыю. Мы былі якраз у Карпатах, проста адпачывалі, весяліліся з сябрамі, і я публікавала фотаздымак там, дзе еду на кані, і пішу: ваша будучая прэзідэнтка. І ён адказаў: можна, не трэба больш Лукашэнак. Привіт. Як ви? Спокійної ночі, до речі. Гляді, ми нормально. У нас з'явився жмих. Гляді, яка морда. Я, до речі, зараз сиджу у кашулі, і гэтая кашуля – гэта рэч, якую яму падарыла пры першай нашай сустрэчы. Таму што ён мне расказваў пра свайго сабаку, ён агулам расказваў пра сябе, і перад тым, як сустрэцца, я ўбачыла проста гэтых жмыхоў на кашулі і падумала, што ўсё, гэта яго рэч, яна павінна быць у яго. Адразу, напэўна, з першай нашай сустрэчы так адбылося, што мы знайшлі адно-аднога, знайшлі вось блізкага чалавека адно адным і амаль не разлучаліся. Калі ён ехаў у раён выконваць задачы, я ехала з ім. Калі ён мог, ён быў у Киеве са мной. То бок усе нават там жартавалі, не жартавалі, што мы заўсёды разам. Напэўна, гэта дрэнна для стасункаў, і па выніку гэта стала дрэнна для стасункаў. Спецыялізацыя ў яго штурмавік. Ён ніколі не хацеў яе змяняць. Ён лічыў, што калі ён пойдзе недзе там у нейкія дроншчыкі ці у артылерыю, то яму там будзе сумна. Я ўзяла з сабою ўзнагароду Лёшы, і ён яе атрымаў у 2023 годзе. Ён нават не ведаў, куды ён едзе. Яму камандзір
сказаў: апранайся, пастатутна і максімум, што ў цябе ёсць, паехалі. Ён намагаўся спытаць, куды і навошта, але яму не казалі. Я думаю, што добра, таму што ён сказаў, навошта мне гэта трэба. Далі яму адзенне статутнае, паставілі і ўсё. І толькі потым, калі ўжо пачалося ўзнагароджанне, ён зразумеў, куды ён прыехаў і навошта. Ён быў з беларусаў там адзін на гэтым узнагароджанні, і яму далі такую ўзнагароду «В'еднанне сила». Что касаемо второго интернационала, просто там везде разная работа, поэтому разный был вид отдыха, то мы просто сидели в деревне, готовили вместе там кушать. По вечерам я как матуля читала им с электронной книжки Короткевича. Они засыпали, я шла себе дальше. Было такое более времяпрепровождение. Что касаемо 79-ки, там уже было, конечно, поинтересней. Мы, в принципе, с ним достаточно часто проводили время вместе. Где-то там за кофе поедем, где-то что-то еще, где-то нам вечерю приготуя, и будем там сидеть, общаться. Ну, як почалася війна, ми одразу захотіли їхати. Захотели мы ехать уже давно, Да, еще еще с 20-го протеста. года. И мы говорили, Леша уже съехал. И мы всем говорили, как только съезжая старейший, мы и дня не останемся. Ну, ми їхали у Вроцлав, бо ми не ведали ніяких городів. І во Вроцлаві запропонували працю мужу. Тому ми поїхали сюди. І закохалися в цей город, і він нам зайшов. Цудовный город, цудовные люди. И он приехал, у него была еще только контузия. А поранение у него потом уже было. Уже как он съехал, тогда было поранение. А контузія його, ну, добре покалашматила його, все. Одіння на ньому було знищено. Я не ведаю, як він застався живим. Не справіўся з кіраваннем. Просто на той момант для нас гэта была зброя новая, трафейная. Это расійскі новы апошні іх калаш быў. Ён не заўважыў, што там 3 рэжыма стральбы ёсць. І як зазвычай паставіў на прадахранитель як у звычайнай зброі, але там трэба было яго яшчэ ніжэй апусціць і па звычцы просто націснуў на курок і яно выстраліла. Але як гэта адбывалася у маіх вачах, я сидел, мне просто перематывали ногу, у меня был надрыв связок. Это была раница после зачистки на направлении Новомихайловцы. Вось. Усе почули пострел, тишиня. И 10 праз хвилину рыжий заходит праз браму на одной ноге, скачу до кресла и спокойным голосом каже: «Ой, хлопцы, я походу себе палец отстрелил». Леша после контузии, коли хотел поспробовать, так скажем, мирное життя, и он приехал, и мы с ним працевали ось на этих торах. И он разом со мной тут працевал. И он был вельми гарячий до працы. И его все успокаивали, что Леша, порвешься, куды ты прешься. А он вот не мог, ему треба было все время працевать. Ён захацеў паклікаць мяне на спатканне, але ён же не можа проста звадзіць мяне ў кафэ. Гэта ж не спатканне. Трэба нешта такое грандыёзнае. І ён зрабіў так, каб мы выпадкова праходзілі тут з аднаго месца ў іншае, ў рэстаран. І тут выпадкова стаяла скрипачка. І яна, калі мы падыходзілі, пачала граць песню «Беларусачка» Войцішкевіча. І потым ён падарыў мне букет кветак. Гэта было зімой, і кветкі былі такія зімовыя. Я прынесла яшчэ яго электронную кніжку, якую ён браў з сабой на такая ўжо не пашкадавала яе жыццё. Вельмі дрэнна выглядае, але гэта электронная кніжка, якую насіў з сабой на пазіцыі нават і чытаў на пазіцыях у той жа Мар'інцы. Не кожны ваяр так робіць. Ён папрасіў мяне там у 23-м годзе яшчэ сцягнуць яму беларускія кнігі на мой густ. І вось да канца іх чытаў. І апошняя кніга, якую ён прачытаў, калі я забрала гэтую рэч, была Якуба Коласа «На ростанях». Ён яе скончыў чытаць. Привіт, Таня. У мяне ўсё файна. Ездзіў на навучанне, мяне забілі. Змерз, вымак, але прикольно. Вось. Усё добра, настрой файны. Вы як? Была у нас тревога. Вот коли он у Мар'їнки, он каждые 4 дня и шел,
Потым сядзеў там. Маренька уже яе не было. Але ён, ну, туды ў іх выхады ўсё былі. Ён там доўгі час быў. Заходзіў, через 4 дня выходзіў, і у нас это вот былі гэтыя дні. Потым ён прыходзіў або кружочак, або як там маякне, што ён все нормально. И вот, и опять, через 4 дня ён опять ішоў. Вот так мы весь этот час і чекали от яго. А у той весточки. день, А у той день я просто, спала, як просто забітая, ніяк. нічого не варушылася ў мяне, абсалютна. Гэта быў такі ўжо позні вечар, я ўжо рыхтавалася да сну. І мне напісаў пабрацім Лёша. Напісаў, што не хочется табе казаць, але Лёшы больш няма. Канешне, першая моя рэакцыя гэта адмаўленне, што можа там, ну, нешта там пераблыталі, ці нешта здарылася, ці нейкае параненне. І такі дзень, я жавару, быў нейкі сонячны, такі нейкі пазітыўны ўвесь. І от вечарам Ірына пазваніла. А нічого не зварушылася, як У ніколі. той день так. Як ніколі. Мы зараз знаходзімся на Майдане. Тут толькі адзін фотаздымак беларуса. Гэта Лёха. Калі сябры даведаліся, што ён загінуў, то яны паставілі ў сябе дома фотаздымак ягоны. Але калі інфармацыя стала публічнай, у гэты ж там вечар, дзень-вечар, яны прынеслі сюды фотаздымак, зрабілі так, каб ён добра трымаўся, паставілі ўсё і паставілі таксама сцяг. Ён загінуў, калі ён быў у беларускім добраахвотніцкім корпусе. Але сцяг тут, як можна пабачыць, стаіць 79-й асобнай дэсантна-штурмовай брыгады. У яго ёсць пабрацім, юрыст, з якім яны дамовіліся, што калі Лёша загіне, то над яго магілай ці над чымсьці будзе стаяць такі сцяг. На жаль, вось у нас няма ніякага месца, ніякай магілы, ніякай іншай лакацыі у нас няма, і таму гэты сцяг стаіць тут. Напэўна, трошку дзіўна, таму што фота пад такім сцягам, але сэнсоўна. Гэта здарылася на Купянскім накірунку. Ён быў з іншым, не сваім падроздзелам у штурме, і першы атрымаў параненне, і проста так адбылося, што яны адцягнуліся ў бліндаж, і потым у бліндажы ён ужо загінуў. З іншага істочніка так мне паведамілі, што ён наступіў ці на міну, ці на лепесток, на нешта такое, яму адарвала стапу, і ён проста выцяг. Адбылося гэта 16 красавіка гэтага года, 25-го. Ён увечары атрымаў параненне, недзе там, можа, 6 гадзіна вечара была, можа, трошку пазней. Але яшчэ некалькі гадзін быў у свядомасці, быў жывы. І ўжо там праз некалькі гадзін перадалі, што ён загінуў. І яшчэ праз некалькі гадзін перадалі гэта мне.